Дарэчы, вынікі гэтага гульнявога сезона разам з трэнерскім штабам і гульцамі абмеркавалі нашы карэспандэнты. Рэпартаж глядзіце напрыканцы выпуску, а зараз да іншых падзей гэтага дня. Каштоўныя фотаздымкі, міліцэйская форма розных часоў, дакументы, артэфакты. Сёння ва ўправленні ўнутраных справ аблвыканкама адкрылася абноўленая гісторыка-дэманстрацыйная зала. Мерапрыемства прысвечана 100-гадоваму юбілею ў гомельскай міліцыі. На стэндах тысячы экспанатаў, якія адлюстроўваюць шлях развіцця службы. Цікавасць выклікае літаральна кожная рэч. Упрыгожваннем выставы лічыцца вось гэты куток, дзе адлюстравана работа крыміналістаў-кінолагаў. Над стварэннем экспазіцыі скрупулёзна працавалі супрацоўнікі Гомельскага абласнога музея ваеннай славы. Усяго за месяц яны з дапамогай ветэранаў унутранай службы і супрацоўнікамі міліцыі падрыхтавалі стэнды. За плённую работу над стварэннем гісторыка-дэманстрацыйнай залы дырэктар музея Дмітрый Чумаков атрымаў падзяку ад начальніка ўправлення ўнутраных справ Александра Васильева. Падбор фотографій, падбор дакументаў, выверка дакументаў, предметный ряд, поиск предметного ряда. Очень много было предоставлено сотрудниками УВД и ветеранской организации, что нам помогло в работе. Ну и когда мы уже вышли сюда работать, естественно, самая тяжелая работа – это найти всему этому применение и место в витринах. Что мы успешно и сделали.